Шановні сябры, шановне господарство, 5 падзеяў ад Вячеслава Сіўчыка і я, Вячеслав Сіўчык. На тыдні з 20 по 26 траўня наступныя 5 падзеяў. Самое галоўнае для меня – это 23 траўня, 100 гадоў апошняму бою Юркі Моніча, визит Путина в Минск, двухдневный, другая падзея. Третье, 25 траўня, пачатак трохдзённага галасавання в КР. Четвертое, 26 траўня, другі тур прэзідэнцкіх выбараў у Літве. І пятое, апошняе, 21 траўня, дзень беларускага палітвязня, третья гадавіна забойства героя Беларусі Вітольда Ашурка. Шановныя сябры, вы ведаеце, шмат што я бачыў у сваім жыцці, шмат што зрабіў, але адзін з самых маіх любімых беларускіх герояў гэта ёсць Юрка Моніч. Я заўсёды буду ганарыцца тым, што мы ставілі 3 крыжа в памяць гэтага найвялікшага беларускага героя, які змагаўся з маскоўскімі акупантамі і які загінуў в бою якраз в лесе Монічавым, так его люди называют гэты лес. І цяпер, якраз 100 гадоў тому назад, 23 траўня, абсалютна гераічная постаць. Настаўнік, які трапляет, селянскі сын, настаўнік ЦПШ, трапляе на першую імперыялістычную вайну праз мабілізацыю, робіцца афіцэрам. В 18 годзе вяртаецца в сваю хату, спрабуюць чекісты его забраць. Дзякуй Богу, ён збег, калі его бралі. Змагаецца з бальшавікамі. Свядомы афіцэр, які падтрымлівае Беларускую Народную Республику. Праз вайсковую камісію БНР трапляет падтрымку слуцкага паўстання. Ачолівает штаб другой Грозовского полка слуцкай бригады. Вельмі шмат што ён зрабіў. В тым ліку і апошні бой Юркі Моніча – гэта гісторыя, якая патрабуе просто нейкага блокбастера. Таму што да апошняга патрона, да апошняга вздыха ён змагаўся за беларускі народ. І першы крыж мы ставілі з лаканічным надпісам Юрку Монічу, змагару за Беларусь. Ушанаванне памяці Юркі Моніча – гэта сотні і сотні беларусаў уже в наш час. Гэта рух салідарнасці разам. Гэта Алесь Пушкін, таксама герой Беларусі, які забіты быў уже в лукашэнкаўскіх застенках. Ніколі не забуду, як мы рабілі першы крыж на падворку Алеся Пушкіна, як мы рабілі все іншыя крыжы. За адзін з гэтых крыжоў на барысаўскіх батареях змагаўся з злачыннай сённяшняй улады Ігор Леднік, таксама му светлая памяць. Таму для меня был абсолютны шок, што впершыню на маёй памяці ГБИ хапіла сілаў заблакаваць інфармацыю пра юбілей апошняга боя Юркі Моніча. Шановныя сябры, калі ласка, не забывайте героев, бо это значно больше важно, чем те все мутные схемы, в которых вас вгоняли, вгоняют и будут вгонять. Бо земляки Моніча, яны захавалі до моего часу дакладна нормальную прымаўку, якая патрэбна сёння беларусу. Пра чужих, пра ўладу. Моніча на вас нема. Я паўтараю, Моніча на вас нема сёння, але заўтра будзе на вас Моніч. Бо сама беларуская земля, якая нарадзіла Юрку Моніча, і Алеся Пушкіна, і Ігора Ледніка, і Вітольда Ашурка, яна патрабуе справядлівасці. І справядлівасць – это тым ліку і ваяр, змагар за Беларусь Юрка Моніч. Слава герою! Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, калі ласка, знайдзіце класічную кнігу Юркі Візбіша. Там вы знойдзеце таксама і главу пра Юрку Моніча, пра іншых
наших барытбітоў страшнай всходняй навалай, калі камуністы захоплівалі беларускую землю, але ж беларусы змагаліся з імі. І гэта все дакладна апісана в кніге, спасылку вы бачыце. Мы мусім памятаць, свой да свайго па свае. Двудзённы візіт Владимира Путина в Менск, ён по великому рахунку дастаткова цікавы. Я хотел бы подкреслить, что после того, как зноў-таки Путин сам себя обрал, потому что выборами назвать то, что отбывается в России, уже давно немагчыма. Это таксама ніякія не выборы. Вось. Ён полетел, мусіць, уже за ярлыком в Пекин. Там были перамовы с кіраўніком КНР. Натуральна, там была тэма Беларусі. Не ведаю, ці падымалась тэма Лукашэнкі, але ж не выключаю. І вось тое, што другі візіт пасля свайго чарговага пераабрання Путин зрабіў Менск, якраз развівае все гэтыя неправдзівыя плёткі пра акупацыю Беларусі. Беларусь, на вялікі жаль, яна захоплена лукашэнкаўска-путінскай бандай, абсолютно незаконной. Лукашенковская банда гвалтит белорусский народ, гвалтит Конституцию, порушает все законы. Уже амаль что 30 годов. На великий жаль, выборчий фарс 2020 года, який отбывался в умовах гибридной войны Российской Федерации супраць белорусского народа, и в часы пандемии перетворил до того, что лукашенковская банда зрабилась лукашенковско-путинской, бо практично все силовые структуры завязаны не только на Лукашенко, а еще на Москву. И таким чином, праз великие гроши, кинутые в сходу, праз новых акторов, была расчищена пляцоўка, бо ўлады адразу перейшли до практично террора в 2020 году. Так вот, была падрыхтавана пляцоўка для того, как российские войски ворвались в Украину с той территории, которую контролирует лукашенковско-путинская банда, а не белорусский народ, который позбавлен всех правов и свобод. Чему прилетел Путин в Менск? Потому что зараз вырашаецца ключевая падзея. Все звыкліся, что Лукашенко вечный. Але ж в тым гармідарі, который отбывался в 2020 году, відавочна, гэтая пачвара Лукашенки пообещал пачваре Путина, что это было в апошні раз. Это зразумела, это было нават в официальной прессе. Бо зажатый он был в кут, працавал и Газпром, працавал іншыя олигархи, працавал спецслужбы. Вось, информационная простора просто разрывалась. Памятаете, Саша 3%, так? Все казали, что Луке хана, Лука 3%, Лука все. Але ж калі караевские карники забили белорусов на улице практично ни за что, то зразумела, таким чином Лукашенко был изоляваны уже от Захода. И он, думаю, тады не аднойчы, кожны раз, калі он летал там, струкался с Лукашенком, можно ж бачыць, як он сексуально падает к этому карлику Путину, уродливо, абы уратавацца. Натурально он пообещал все. В тым ліку, что он пойдзе хутчэй за все по шляху Назарбаева, вот откуль гэтыя все народные исходы, вось, и всякие іншыя глупства, что он ведает, чем закончил Назарбаев. Больше того, Лукашенко, ён вельмі пачвара. Але ж ён неаднойчы пасылаў на і Путина, і заходніх прэзідэнтаў. Вось, это вы можете памятаць, например, в 2010 году, як он здзекаваўся над заходнімі палітиками наконт іхняга любимого ЛГБТ+. Вот, и по великому рахунку-то народ это слухал, и, я думаю, Луку не осуждал. Вот, как минимум. Ну и, конечно, в 2020 году не треба забывать, что Лука с пандемией коронавируса послал матом практично и Путина, и Макрона, и все уладу во всех краинах, так, потому что нахабно не вводил никакие карантины. Нагадаю, что оппозиция в умовах всеагульного практично информационного, не знаю, как это назвать, на кампании, напевно, нават спрабавала ўратаваць беларускі народ праводзіць кампанію народного карантина, с чего началась катастрофа 2020 года, то что плетки оказались, вось, массовых вымираний у людей не отзначилось, так, и это доказали в первую шагу те уже новые
реалий, в которые вводили Беларусь. Теперь шагу вот эта тройка, это и 3 женщины, которые сбирали массу народа. Вось. Ну а пасля же, калі пошел террор и репрессии, и калі массово людей вкидывали в камеры, там наогул, ну, практично, ну, все были створаны умовы для того, как народ весь вымер, и он выжил. А еще не про это. Так вот, гэтае пытанне, я думаю, было основное, но вельмі важное для Путина, потому что Беларусь — это самое сегодня серьезное место, где вырашается, будет Третья светная война, ці не будет. Там, натуральна, было і пра ядерную зброю, там вельмі важна для Беларусі і тое, што там яны скуголілі абедзве эти пачвары, пра нелегітимнасць Зеленскага, але ж вы бачыце, што законнасць, незаконнасць, легітимнасць, нелегітимнасць апошнім часам это рэчы, которые просто размоўныя, не больш того. Все пачынаюць вельмі моцна здзекавацца над правам. І, натуральна, там абмяркоўвалася лёс прэзідэнта Ірана, які загінуў падчас катастрофы верталёта, бо інфармацыю на ж гэтую валодалі, бо Іран з'яўляецца бліжэйшым саюзнікам і Беларусі, і Расіі. Гэты візіт пагрозлівы, таму што гэтыя пачвары маюць доступ да ядернай зброі. Яны абсалютна незаконна памясцілі ядерную зброю в Беларусі. Таму беларусам нельга забывацца, што нельга разлічваць ні на захад, ні на сход, ніхто не дапаможа. Яшчэ раз скажу, я вже казал это раз. Калі бандит Путин загадает, и бандит Лукашенко даст загад белорусскому войску, лукашенковскому войску, идти на войну, только тогда возникает момент для белорусского цуда, где каждый белорус мусит забивать любого офицера, генерала, который дает загад Лукашенке, поднимать белшевый белый стяг, поднимать повстание. Іншого момента не будет. Не различивайте больше ни на кого, различивайте только на себе. Вот это есть вельмі маленький шанец для того, каб Беларусь вызвалілася, бо інакш в часы уже Третьей светной войны, до якой все рыхтуются, так, будет то же самое, что было падчас першых двух. Калі за нашими спинами практически все отсиживались, а на нашей территории сейчас шли страшные и страшные бои. Так не может быть. Наогул, то, что Лукашенко уже 30 годов будет при владе, это выселки вельмі сур'ёзных групаў света, і адзіны, хто пацярпелы вот ад гэтай палітыкі, это ёсць беларускі народ. І на вялікі жаль, зараз уже ніхто нават і не кажа про тое, што казалі мы весь час, што галоўнае это вернуть правы і свабоды беларускаму народу. Галоўнае вернуть права беларускага народа выбіраць уладу. Але ж візіт Путіна да Лукашэнкі, он паказвае, што мы вельмі далёкія ад гэтага права. Свой да свайго па свае. Беларусы, ситуация в Беларуси робится все больше и больше жахливой. Террор нарастая. Не молчите. Белорусы Варшавы. Что тыдзень? О 14 године. Запрашаю. Варшава. Помник Коперника. Приходите. Кто боится, коли ласка. Надевайте маски, надевайте балаклавы. А лишь приходите. Мы обязаны поднимать наши стяги. Мы обязаны падтрымаць наш народ, якому цяжка. Свой да свайго па свае. Третье, гэта кампанія, которая тут распачалась на диаспоры, а і чамусь ее распаўсюджваюць на Беларусь, гэта так званае галасаванне в Координационную раду. Уже в наступном тыдні я прокомментую, будут уже лічбы, я думаю, а тут я хотел бы только подкресить 2 момента. Я сам не приму удел в этой кампании, потому что я заўсёды был за законность, я заўсёды был супраць антиконституционных дзеянняў режима Александра Лукашенко. Я не могу падтрымаць выбарчы фарс, я не могу падтрымаць незаконные решения Ермошиной, якая регистровала кандидатов, ее фальсификацию подписов за кандидатов, бо там не было кандидатов. Тому для меня наогул некая легитимность тых структураў, которые зараз даскол добра живут на Заходе, это некое дзіцячае пытанне. Больше того, на вялікі жаль, праўда ў тым, што яны, калі казаць пра права, яны такія же, як лукашэнкаўскі режим. Яны признают по факту все его антизаконные, антиконституционные референдумы, потому что только на их и трымаецца іхняя легитимность. Я ж пытанне ў гэтым. Яны кажуць пра выборы, яны кажуць пра празрыстасць. Таму у меня вялікае пытанне да ўсіх тых, хто ўдзельнічае в гэтым, бо заўсёды, калі гэта выборы, а не бандитские сходки,
Вот на бандитских сходках не треба рассказывать, откуда гроши, за чей кошт банкет, это всем все понимают. Вот кто самый большой бандит, у него, значит, больше за все грошей, так, и он за всех платит, все довольны. Координаційна рада на Заході. Тут повинна бути законність і прозрачність. Тому у мене питання про бюджет цього мероприємства і, справді, откуль поступили гроші. Бо не дай Бог, ще, що до цього часу такі мероприємства фінансують москалі. Бо, наприклад, чомусь такі питання ніде не кучали. Вельми сподіваюся, що всі ті СМІ, які чомусь як оголтелі рекламували вибори в Координаційну раду, допомогуть відказати на це просте питання, коли ми кажемо про вибори, про демократію і про інші пригожі слова. Откуль гроші на це мероприємство і який бюджет? Откажіть, коли ласка. Свой до свого по своє. Шановні сябри, коли є питання по легалізації в Польщі, коли ласка, телефон. По этому телефону Спадар Антон завсёды может дать консультацию. Первая консультация бесплатна. Телефон плюс 48 782 044 699. Антось 782 044 699. Четвертая, вельми короткая будет новина, это другі тур выборов в Литве. Чому короткая? Тому що я кришку казав в попередніх випусках. Чому обов'язково треба сказати? І тому, що Литва – сусід Білорусі, і литовський народ – братній народ. Нам, не глядячи на всі спроби російських імперіалістів і різних агентури посварити гэты народи, які мусять бути зараз разом в боротьбі з жахливим російським імперіалізмом, який має на меті знищити і Литву, і які спробують знищити білоруський народ. Тому обов'язково треба повіншувати і сьогоднішнього президента Гінтераса Наусєду з тим, що він переобраний в другому турі президентських виборів у Литві. І він набрав вельми велику кількість голосів, це було передбачено. Коли не помиляюся, майже що 3/4. І ще раз підкреслю, я казав не раз про це, так? Мені завжди симпатичні вибори в Литві, тому що вони проводяться вельми близько до тих законів, які ми хотіли, щоб прийняв Верховний Совет 12-го скликання. Ось такий шанс, на жаль, білоруський народ не отримав, так? Ось. І тому я вельми жадаю поспіху і литовському народу, і президенту Литвы. І вельми хотілося б, щоб та компанія, яка роздули в тим ліку і през російську агентуру, яка дискримінує громадян Республіки Білорусь, все-таки в Литві не проводилася. Бо, як показує практика, така кампанія не тільки супротив білорусів, вона і супротив литовців. Тому що тут головна задача інша, так? Вирватися ось з цієї організуючої, атовістичної, а ще страшної імперії зла Російської Федерації, якої вірно і самоотданно служить почвара Олександра Лукашенка. І вельми хотів би, щоб все більше і більше литовців розуміли, що Білорусь – це не Лукашенко. Білорусь – це люди Білорусі, які за червоний білий стяг, які вже 30 років змагаються, практично не маючи союзників, страшними почварами, яких очолює Олександр Лукашенко. Свой до свого по своє. Шановні сябри, вельми прошу підтримати YouTube-канал Вячеслав Сивчик. Коли можна фінансово, коли такої можливості нема, коли ласка, так, вельми прошу допомагати, про те, що є такий канал, білоруси ведали. Задавайте, коли ласка, питання, буду обов'язково на їх відказувати в коментарях. Вельми прошу до співпраці. Буду вдячний за кожну річ, за кожний момент, який дозволить, щоб YouTube-канал Вячеслав Сивчик розвивався. Бо ми разом мусимо бути в тим ліку. І ви бачите, яка ситуація відбувається, бо я, справді, я вже це казав, я просто був в шоку, коли ГБО вперше заблокувало на моїх очах інформацію про найвеликшого героя Юрку Моніча, такі їх сьогодні сили.
Тому давайте не сподіватися ні на кого, сподіватися тільки на свою працю. Допоможіть. Свой до свого по своє. І апошняя подія, яна болючая, яна жахлівая. Это третья годовина забойства героя, сапраўднага героя Беларусі Вітольда Ашурка. И это уже теперь, я думаю, навечно день белорусского политвязня. Я думаю, этот день будет в национальном календару, потому что вельми годная особа. Витольд Ашурак, он своим лёсом, своим жыццём, он практически стал поруч разом с касінерамі Кастуся Каліновского, с Юрком Монішем и іншими белорусскими атаманами, с заснавальнікамі Рады БНР, с белорусскими дзеячамі 20-го стагоддзя, с лідерамі, якіх уже зараз нема, беларускага адраджэння уже майго часу, бо ён сапраўды аддал сваё жыццё за вот гэты святыя для кожнага беларуса сімвалы, чырвоны белы сцяг і пагоня, бо мы можам заўсёды цвёрда казаць, што это сцяг Вітольда Ашурка і гэта герб Вітольда Ашурка. Ён надал сваё жыццё за нашу беларускую ідэю, якая патрабуе, каб менавіта беларускі народ быў гаспадаром власнай хаце, сваёй дзяржаве, имел все тыя правы і свабоды, якія яму паложаныя, якія яму належаць згодна з Канституцыяй, законаў і звычаяў беларускага народа. І самый галоўны са всех этих правоў гэта права выбіраць уладу. І за гэта змагаўся і загінуў Вітольд Ашурак. На жаль, вот шла нейкая кампанія і сёлета, на мой погляд, тое, што было шмат толькі дробных акцый, гэта вялікая недапрацоўка, бо была магчымасць правесці нармальнейшыя вулічныя акцыі па многіх гарадах, вот тым ліку і па Варшаве. А яшчэ вельмі добра, што паплечнікі Вітольда в Варшаве проводят традиционную уже вечерину его памяти. Была такая вечерина 26-го в Белорусском доме в Варшаве, где я так само имел гонор принимать удел. Вельми добро, что эту вечерину наведал и там выступил с промовой Зенон Станиславович Позняк. Вот. Это все вельми добро, потому что мы не повинны давать ворогам Беларуси. Мы не повинны давать гыбни, нават магчымасці падумаць, што яны здольны выкрэсліць з нашай памяці Вітольда Ашурка, што яны здольны выкрэсліць з памяці вот этот трагічны дзень 21 траўня, бо мусіць в нацыянальным календары быць дзень беларускага палітвязня. Вітольд – гэта Беларусь. Беларусь забіваюць стагоддзе за стагоддзе. Але ж наш народ неўміручы, наш народ вялікі, бо наш народ нарадзіў і Кастуся Каліновскага, і Юрку Моніча, і Алеся Пушкіна, і Вітольда Ашурка. Слава героям! Жыве Беларусь!